Падчас візіту гамяльчане наведалі шэраг прадпрыемстваў. У 2023-м пасля рэканструкцыі старых прамысловых карпусоў на тэрыторыі індустрыяльнай зоны горада Сарані з'явілася кампанія па вытворчасці бытавой тэхнікі. Праектная магутнасць звыш мільёна пральных машын, тэлевізараў, мікрахвалевых печаў у год. Тут працаўладкавана больш за 250 чалавек. З часам гэтая лічба павялічыцца да 1000. Яшчэ адно прадпрыемства, якое наведала наша дэлегацыя, займаецца вытворчасцю легкавых, лёгкагрузавых і грузавых шин. Прыватная кампанія «Сыраар Канан Караганды» вырабляе хлебабулачную прадукцыю, кандытарскія вырабы. Канкурэнцыя на рынку вялікая, але прадпрыемства імкнецца з'яўляць пакупніка вялікім асартыментам і прывабліваць якаснымі інгрэдыентамі. Для гасцей з Гомельскай вобласці правялі экскурсію па цэхах, расказалі аб тэхналогіі вытворчасці хлеба розных гатункаў, стварэнні дэсертаў з густам з дзяцінства. Аб магчымасцях паўднёва-ўсходняга рэгіёну Беларусі ішла размова падчас прэзентацыі эканамічнага і інвестыцыйнага патэнцыяла в области. По словах старшыня облвыканкама Івана Крупко, Казахстан уваходзіць у тройку гандлёвых партнёраў Гомельшчыны. За апошнюю пяцігодку агульны тавараабарот вырас у 1,5 раза. Непасрэдна ў Карагандзінскую вобласць пастаўляецца прадукцыя Рагачоўскага МКК і Турускага малочнага камбіната, БМЗ, мясакамбінатаў, рэчыца дрэў, мэблевай фабрыкі «Прагрэс» і іншых. Візіт у Карагандзінскую вобласць Казахстана звяршыўся падпісаннем пагаднення паміж Гомельскім абласным выканаўчым камітэтам і акіматам Карагандзінскай вобласці аб супрацоўніцтве ў гандлёва-эканамічнай, навукова-тэхнічнай і культурнай сферах, а таксама план мерапрыемстваў на 2025-2026 гады, які стане дарожнай картай для рэалізацыі гэтага пагаднення.